Мінулы год для адкрытага акцыянернага таварыства «Белавежскі» неадназначны, знакавы і складаны адначасова. У сваім дакладзе генеральны дырэктар прадпрыемства Александр Дунькович прыводзіць лічбы. У 2018 годзе тэмпы росту прадукцыі жывёлагадоўлі ў супаставімых цэнах 101,4%. А вось у раслінаводстве да звычайных аб'ёмаў некалькі не дацягнулі. Конечно, немножко подвела нас погода, но мы не видим в этом проблемы. Я всегда говорю, что любые невзгоды, которые бы у нас случились, они нас просто закаляют и учат работать в тех условиях, которые на сегодняшний момент складываются. Поэтому движемся вперед. В Беловежске на сегодняшний момент 4 хозяйства, и в этом году мы выкупили акции еще одного хозяйства, что поможет нам, во-первых, увеличить наши земельные площади примерно на 5000 гектаров. З новымі ўгоддзямі звязваюць разлікі, поўнасцю задаволіць патрэбы ва ўласным зерні. На адным свінагадоўчым комплексе ўтрымліваецца 120 280 галоў жывёлы, 12 670 галоў налічвае статак буйной рагатай жывёлы. Это, конечно же, валообразующее хозяйство района. Это 12% налогов в бюджет района, то есть основной, скажем так, донор районного бюджета, если брать, и основной удельный вес по всем видам производства. Падчас выступлення генеральны дырэктар Александр Дунькович называе многа прозвішчаў. Падкрэслівае, людзі – феномен Белавежскага. У іх гарыць іскрынка энтузіязму. Лепшыя з працаўнікоў выклікаюцца на сцэну для ушанавання. Сярод іх аператар свінакомплекса Юлія Янкович. В 1989 году приехала девочка вместе с родителями, заканчивала здесь школу, вышла замуж. Двое детей взрослых, 2 студента. У Людмілы Пунько, якая працуе ў каўбасным цэху, 2 сыны таксама засталіся пасля арміі працаваць у Белавежскім. Адзін трактарыстам, другі загадчыкам гаража. Тое, што моладзь застаецца ў Белавежскім, вынік палітыкі гаспадаркі кожнай маладой сям'і уласнае жыллё. Это место работы, место, где мы живем. Нам дали дом новый. Трактарыст-машыніст Андрэй Кабятка на сходзе з сям'ёй, жонка Ірына таксама працуе ў гаспадарцы ў лабараторыі. За мужа яўны гонар. За добросовестный многолетний труд, профессионализм, усердие. Сначала пашу, потом сею, а потом убираю. Я занял 2-е место среди молодежных экипажей в районе. Марыя Шпакоўская на ўшанаванні прадставіла будаўнічую галіну, а таксама і сямейную дынастыю. У будаўнічай брыгадзе муж і сын. На сходзе вызначылі, якім напрамкам працы ўдзяліць увагу ў перспектыве. Адзін з іх – развіццё фірменнага гандлю, а таксама працяг мадэрнізацыі вытворчасці. У канечным выніку пацвярджэнне статуса аднаго з вядучых прадпрыемстваў аграпрамысловага комплекса краіны. Это социальная защищенность людей, это на сегодняшний день зарплата более 1000 рублей, 1100 рублей по декабрю заработная плата у нас в Беловежском. Это определенная стабильность для района, это уверенность в завтрашнем дне наших людей, проживающих вот на этой территории, и уверенность в работе. В принципе, из года в год, если посмотреть, мы пополняемся примерно человек на 50 молодых специалистов. Люди закрепляются, людям интересно работать на нашем предприятии, потому что, наверное, здесь такую практику, как в Беловежском, не получишь нигде, ни на одном предприятии.